Жылы дом нумар 195 па вуліцы Першамайскай у Пінску кааператыўны 1984 года пабудовы. У доме 143 кватэры. На балансе кааператыву знаходзіцца участак цепласеткі працягласцю 147 метраў, які таксама быў пракладзены ў 1984 годзе. Вядома, за гэты час камунікацыі знасіліся. І сёння жыльцы дома просяць перадаць участак цепласеткі на баланс дзяржавы, з чым і звярнуліся на прыём да кіраўніка вобласці. Эта тепловая сеть, она по четыре раза в год порывы там. И нам приходится ее, жильцам, ремонтировать за свой счет. А в доме у нас проживает больше, чем в 100 квартирах пенсионеры, люди. Трудовые пенсии у людей, основной доход, понимаете? А плюс, помимо того, что мы устраняем вот эти порывы, мы еще там за свой счет укладываем асфальт, газоны, восстанавливаем пешеходные дорожки. Но это неподъемная работа. З просьбай перадаць участак цепласеткі на баланс горада жыльцы звярнуліся ў пінскі гарвыканкам. Там далі адказ: на баланс прымем, аднак жыльцы павінны правесці мадэрнізацыю. Арыенціровачны кошт работ складае 49 тысяч рублёў. Зразумела, што грамадзяне не пацягнуць такую суму. Пытанне, што рабіць з цепласеткай, абмяркоўвалі ўсе разам. Кіраўнік вобласці Анатоль Ліс, кіраўніцтва прадпрыемства «Брэстэнерга», жыллёва-камунальнай гаспадаркі. На відэасувязі быў і старшыня пінскага гарвыканкама Іван Рабкавец. Кроме как изменения способа управления этим имуществом, мы другого выхода не видим, чтобы перейти на управление через управляющую компанию, в данном случае ЖРЭО, брать на баланс, но потом вкладывать деньги в ремонт этой тепловой сети уже бюджетно. Практычна ўсе цепласеткі ў Пінску ўжо паўсюдна перададзены ў веданне прадпрыемства «Брэстэнерга», і яно гатова ўзяць на баланс і гэты участак трубы, але толькі пасля яго рэканструкцыі. У сваім патрабаванні энергетыкі спасылаюцца на міжведамасны дакумент, прыняты ў 1994 годзе. Кіраўнік вобласці Анатоль Ліс адзначыў, наогул гэта не зусім правільна, што цепласеткі на балансе кааператыву. Здесь вот жильцы, они правильно ставят вопрос. Я не знаю, как там передавалось, но вообще-то это изначально было неправильно. Значит, сеть, которая идет подводящая к дому, она, ну, не должна быть на балансе кооператива. Ну, какой смысл в этом? Значит, на людей вешать еще затраты. Дай бог, чтобы они в доме своем разобрались. С лестничными площадками, с дверями, с окнами, с подвалами. Значит, а еще повесить сеть на них, это, наверное, не совсем правильно. Анатоль Ліс прапанаваў вырашаць праблему ўсім разам і з дапамогай бюджэту, і з долевым удзелам жильцоў. Мы из бюджета, энергетики, может быть, попросим тоже, или кто там, значит, рядом, кто подает туда тепло, значит, примут участие. Соберем деньги и в установленном порядке, значит, после отопительного сезона, а не сегодня, значит, сделаем ремонт за эти деньги этой теплосети, и тогда определим, на какой баланс ее определить. Задача, пастаўленая кіраўніцтву пінскага гарвыканкама, правесці адпаведную работу з жыльцамі кааператыву і прыступаць да падрыхтоўчых да мадэрнізацыі і перадачы цепласеткі работ. Мы рассмотрим этот вопрос, проведем собрание с людьми и определимся объем участия в данном мероприятии с каждой стороны. Сколько будет кооператив оплачивать средств на замену тепловой сети, чем нужно будет помочь городу и чем нужно будет помочь тепловым сетям. Поэтому задача стоит о том, чтобы совместно решить данный вопрос, сеть по следующему году переложить и принять на обслуживание тепловых сетей. З няпростай праблемай звярнулася на дыстанцыйны прыём да кіраўніка вобласці шматдзетная маці з Бярозы. Жанчына хацела б выкарыстаць сямейны капітал на пагашэнне крэдыту, атрыманага 10 гадоў таму на будаўніцтва дома. Аднак банк адмовіў, паколькі аформлены крэдыт на былога мужа, які сёння ўжо не з'яўляецца членам сям'і. Кіраўнік вобласці Анатоль Ліс даручыў разабрацца ў складанай сітуацыі юрыстам. Я поручу сейчас службам своим, чтобы они в этой ситуации посмотрели, как выйти из этой ситуации. Как выйти из этой ситуации, правильно. Магчыма, адзначыў Анатоль Ліс, што за вырашэннем праблемы неабходна будзе звярнуцца да кіраўніка краіны. Таксама падчас дыстанцыйнага прыёму былі звароты з нагоды крэдытавання набыцця жылля на другасным рынку, магчымасці атрымання біёлагу медыцынскай спецыяльнасці ў інтэрнатуры. Усе пытанні кіраўнік вобласці ўзяў на кантроль. Людміла Салдзіна, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».